Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы распачынаем наш дзень стрымам з студыі Еўрарадыё. Абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. І наш сёння першы госць, кіраўнік аналітычнага праекта Беларусь Security Blog Андрей Паротнікаў. Добрый дзень, спадар Андрей. Дзень добры, Зміцер. Ну што ж, я адразу ад самага пачатку звяртаюся да нашых гледачоў. Падпісвайцеся на YouTube канал Еўрарадыё. Гэта не толькі дасць вам магчымасць атрымліваць паведамленні пра тое, якія наступныя ў нас будуць стрымы і госці, але і дапамагае нам прасоўваць наш контент, і каб як мага большая колькасць людзей далучылася да тых думак, якія нашыя госці выказваюць. Вось, да прыкладу, Андрей Паротнікаў. Ён багаты на разумныя думкі, з якімі сёння і падзеліцца з намі. Ну што ж, Андрей, па-ранейшаму, нягледзячы на тое, што нібыта ўжо сітуацыя там узятая пад кантроль, але ўсё тое, што адбывалася ў Казахстане, яно цікавіць людзей і дакладней цікавіць, якія наступствы ўсё тое, што адбылося, можа мець як для самого Казахстана, так і для таго рэгіёна, так і для, як это не дзіўна гучыць, для Беларусі. Таму працягнем, можа быць, праз прызму Беларусі глядзець на тыя падзеі. І я пачну з самага такога, можа быць, крыху вярнуўшыся назад. Скажы, калі ласка, вось ты, як чалавек, які назірае за ўсімі падзеямі, за ўсімі вот этими вайсковымі справамі, звязанымі з бяспекай, калі пачуў словы кіраўніка Казахстана пра 20 тысяч замежных баевікоў-тэрарыстаў, якія нейкім чынам праніклі на тэрыторыю Казахстана. Якія ў цябе адразу ўзніклі думкі з гэтай нагоды? Не навуковая фантастыка, тому што першае пытанне гэта праз якія каналы гэтыя замежныя баевікі праніклі ў Казахстан. Другое пытанне, чым яны, умоўна кажучы, займаліся ў Казахстане, ці ёсць у іх зброя, ці ёсць у іх выбухоўка, дзе тыя матэрыяльныя рэсурсы, якія б дазволілі ім весці тэрарыстычную дзейнасць. Ну і трэці момант. Калі там ёсць 20 тысяч чалавек, калі ідуць, як казаў, такая запартыя баі, то, мабыць, павінны быць забітыя баевікі, мабыць, павінны быць палонныя баевікі, павінна быць захоплена нейкая зброя, нейкія дакументы, нейкія інструкцыі, умоўна кажучы, там, то бок, хоць нешта, хоць нейкія матэрыяльныя сведчанні таго, што сапраўды на тэрыторыі Казахстана дзейнічаюць менавіта замежныя і менавіта баевікі. Зараз мы маем поўны круглы нуль, нічога. Размовы пра тое, што, маўляў, баевікі прыбіралі целы загінуўшых сваіх падзельнікаў з вуліц і потым нават нападалі на моргі, каб захапіць трупы. Слухайце, гэта не... Калі б ён сказаў, што гэта былі зомбі, якія паўставалі з мёртвых і сыходзілі з моргаў, гэта выглядала больш праўдападобна. Чаму, вот, ўсё ж такі, па-першае, можа быць, у іх таксама дзейнічае гэты вось прынцып сваіх не кідаем, нават забітых забіраем з сабой, па-другое, замітаць сляды сапраўды, чаму ж не? Тады гэта першы выпадак у гісторыі, калі у іх гэта атрымалася. Бо, падаецца, раней я такое бачыў толькі ў ганконгскіх фільмах 80-х гадоў пра ніндзя. Ты таксама не пакідалі ніякіх слідоў, забіралі сваіх забітых. Мабыць, таварыш Такаеў таксама глядзеў гэтыя фільмы і пранікся. Дарэчы, калі ўжо загаварылі пра тыя самыя пачатак, можа быць, падзеяў, ці як яны разгортаваліся, у цябе не было нейкага такого ўражання, дакладней, якое было першае ўражанне ад таго, як пачалі разгортавацца падзеі, там не з першых дзён пратэстаў, калі людзі дзесьці там у рэгіёнах выступілі супраць падвышэння коштаў на газ, а пазней, калі там раптам гоп, і гэта стала нагодай для того, каб змясціць з пажыццёвай пасады старшыні Савета бяспекі Назарбаева і гэтак далей. Всё ж таки гэта
як бы ну спроба Такаева ўзяць краіну под контроль, гэта такія міжкланавыя разборкі ці пасля, калі вот потым прагучалі гэтыя заявы про 20 000 баевікоў, про адпраўку сіл ад ДКБ, что гэта можа быць ввогуле нейкая такая змова спецслужбаў? Не, ну, дакладна змова спецслужбаў няма ніякай. Я ўжо неаднаразова казаў, што лічу, што Беларусь знаходзіцца ў стане транзіту ўлады, прычым бліжэй да ягонага канцу, чым да ягонага пачатку. І таму недзе з летам мы, скажем так, кантактавалі з казахстанскімі калегамі, каб просто зразумець, як у іх гэта адбывалася і якія вынікі вось гэтага транзіту ад Назарбаева да Такаева. І ўжо тады было зразумела, што са словаў казахстанскіх калегаў, што сутыкненні паміж такаеўскай групай і старой гвардыі Назарбаева яно непазбежнае, таму што ёсць розніца ў падыходах да будучыні Казахстана, да той фінансава-эканамічнай мадэлі, якая ёсць у краіне. Такая выступае, прынамсі, на словах за мадэрнізацыю, тое, што называецца аўтарытарнай мадэрнізацыяй. А старая гвардыя хоча пакінуць все як ёсць, таму што яны сядзяць на фінансавых потоках, у іх все добра, і мяняць нічога яны не збіраліся. І таму сутыкненні па меры таго, як Назарбаев просто з-за стану здароўя губляў фізічную магчымасць кантраляваць сітуацыю ў краіне, яно выглядала непазбежным, больш за тое, фактычна з лета пачалося фармаванне альтэрнатыўнай Такаеву каманды палітычнай, якая павінна была ісці на датэрміновыя прэзідэнцкія выбары, які павінен быў ініцыяваць Маджліс, ніжняя палата парламента Казахстана, дзе, ў прынцыпе, старая назарбаевская гвардыя мела бальшыню. Але ў тых раскладах ключавым момантам была пазіцыя заходнеказахстанскіх элітаў ці кланаў, называйце як хаціце, таму што пры прыблізнай роўнасці сілаў і той і іншай групоўкі, вось, скажем так, такі малодшы партнер, ён мог ператягнуць шалі вось гэты на той ці іншы бок. І калі, канешне, ў заходнім Казахстане пачаліся гэтыя пратэсты супраць падвышэння газу, то з вялікай верагоднасцю можна было прагназаваць, што гэта стане пачаткам альбо эпізодам у больш маштабнай барацьбе паміж рознымі групоўкамі ўнутры казахстанскай уладнай эліты. Што, ў прынцыпе, адбылося па выніку, відавочна, што Такаев перамог, але перамог, скажем так, такім чынам, што ён не знішчыў, у прынцыпе, назарбаевскую групу, пакуль не зразумела, што там адбываецца, ці яны прыйшлі да нейкай угоды, да нейкага пагаднення, ці частка проста ці частка, выбачаюся, людзей перабежала на бок Такаева, але ну, пакуль варта просто назіраць за тымі раскладамі, якія будуць. Я хочу звярнуць увагу на такую рэч, што калі Такаев адправіў адстаўку ўрад Казахстану, які збольшага складаўся з крэатур Назарбаева, ён абвесціў таксама аб неабходнасці датэрміновых парламенцкіх выбараў. Але ва ўчорашнім звароце ў парламенце пра гэта, ну, прынамсі, нічога не прагучала. То бок цалкам магчыма, што ўсё ж такі нейкі кампраміс быў дасягнуты. Андрей, скажи, калі ласка, вось буквально за там колькі там часу, за тыдзень, за два да усіх гэтых падзеяў і Такаев, і Назарбаев разам былі, ну, правда, прыляцелі чамусьці на розных самалётах, але разам былі у Расіі, былі разам там з Пуцінам на гэтым саміце сумесным. Ці можна, ну, меркаваць, што тым больш, што Такаев разам з Пуціным пасля гэтага саміта ехалі ў адным аўто. Ці можна казаць пра тое, што там была дасягнутая дамоўленасць аб нейкай падтрымцы, увогуле, што Такаев правярнуў усю гэтую аперацыю, абапіраючыся на абяцанне падтрымкі, можа быць, расійскай дапамогі. Ну, і, в прынцыпе, ён і атрымаў у выглядзе сілаў АДКБ. Ну, па-першае, сілы АДКБ гэта ніякая не падтрымка, гэта вялікі міф, што яны некага там у нечым падтрымалі. Гэта, вы не понимаете, это другое. Да?
Адносна нейкай папярэдняй дамоўленасці з Пуціным, ну, тут, канешне, складана сказаць. Гэта ўсё ж таки такая ўжо канспіратыўная тэорыя, канспіралагічная. Але просто, ну, з улікам таго, што Назарбаев у 81 год было цалкам зразумела, што раней-пазней ён сыдзе канчаткова з палітычнай сцэны. І я не думаю, што, ў прынцыпе, перад Крамлём стаяла дылема падтрымліваць ці не падтрымліваць такая. Таму ў гэтым сэнсе, прынамсі, тое, што Крэмль не планаваў гульню супраць Такаева, мне здаецца, было цалкам зразумела. Тым больш, што сам Такаев, ён русафіл, ён даволі прарасійскі налаштаваны чалавек. І такіх нейкіх крытычных праблемаў у расійска-казахстанскіх адносінах не прагназавалася. Таму наўрад ці. Тым не менш, прагучалі ад цябе словы пра тое, што падтрымлівалі ў сувязі з тым, што ў Беларусі таксама адпачаўся такі транзіт улады па-казахскі ці па-назарбаеўскі, вы падтрымлівалі кантакты з калегамі. Зараз ёсць тыя кантакты? Увогуле, што-небудзь ад іх чуваць? Які цяпер лёс у Назарбаева? Ну, па-першае, пра транзіт у Беларусі па-назарбаеўскі я не казаў. У Беларусі не будзе назарбаеўскага транзіту, таму што, каб зрабіць транзіт па-назарбаеўскі, трэба мець мазгі Назарбаева. Давайте так. Па-другое, ну, в прынцыпе, які лёс не вельмі зразумела. Што, чым пытанне? Я до того, что можа быть, ладно, можа быть, пакінем гэтае. Ну, няма ніякай інфармацыі про тое, что там, дзе там Назарбаев, куды ён прапаў, ці жывы ён увогуле, ці не жывы. Можа быть, ёсць нейкая інфармацыя зараз ад калег з Казахстана, там нешта праяснілася? Не, нічога такога няма. В прынцыпе, таких нейкіх інсайдаў зараз вельмі абмежаваны поток, тым больш пра Назарбаева, але, як вы сказалі, летелі рознымі самалётамі ў Петербург, гэта можа тлумачыцца тым, што летелі з розных месцаў. Дзе знаходзіцца Назарбаев, ну, магчыма, ён знаходзіцца не ў сталіцы Казахстана, ці знаходзіцца ён у Казахстане, таксама пытанне, але, ну, мы бачым, што зніклі не толькі сам Назарбаев, але і ягоныя сямейныя, так, дачкі. Дарыга Назарбаева, яна дэпутат парламента. Яе таксама не бачна, кажуць, што яна захварэла на ковід, таму знаходзіцца ў самаізаляцыі у, дарэчы, Алматы. Таму пакуль чакаем, але я хочу звярнуць увагу на такую рэч, што калі памёр прэзідэнт Узбекістана Іслам Карымов, яшчэ некалькі дзён ён знаходзіўся на штучнай вентыляцыі лёгкіх, а мозг у яго ўжо памёр, то бок медычна ён уже быў мёртвым чалавекам. Так вось, яму рабілі гэту штучную вентыляцыю лёгкіх, бо па рэлігійным законам, па ісламскім, калі чалавек памёр, яго трэба хаваць у той же дзень да захода сонца. І каб, скажем так, вось не было гэтых супярэчанняў палітычнай мэтазгоднасці і рэлігійных патрабаванняў, яго фактычна вось падтрымлівалі такім незвычайным дзіўным стане дзеля таго, каб мець час вырашыць пытанне з транзітам улады ўнутры Узбекістана. І як толькі все гэтыя пытанні былі вырашаны цягам некалькі дзён, было афіцыйна аб'яўлена аб смерці Іслама Карымова і адбылася пахаванне. Я нічога не сцвярджаю, я просто нагадваю. Ну да. То ёсць і такі варыянт. Да, як ужо падказвае вопыт, там на ўсходзе умеюць абыходзіць розныя такія вось традыцыі. Тым не менш, я вярнуся да адпраўкі сіл АДКБ у Казахстан. Вось ад вас, Андрэй, прагучалі такія словы, што ніякая там асабліва гэта была не падтрымка, што яны там зрабілі, вы не панимаеце, это другое. Так вось, якая мэта была гэтай адпраўкі сіл і чаго яны там дамагліся? Яны там нічога не дамагліся, і яны там нічога не маглі дамагчыся, бо іх занадта мала, і па-другое, не вельмі зразумелы мандат гэтых сілаў. Яго да гэтага часу, дарэчы, не паказалі. Мы не ведаем нават
зону адказнасці гэтых сілаў АДКБ. Значит, чаму, в прынцыпе, такая, маючы пад рукой мінімум 200 тысяч сілавікоў, звярнуўся па падтрымку да АДКБ. Таму, што падчас любой барацьбы за ўладу ў краінах СНД прынцыпіальным, прынамсі, вельмі важным чыннікам ёсць чыннік Масквы. І такая трэба было нейтралізаваць гіпатэтычную магчымасць Масквы, якая вельмі любіць гуляць адразу на некалькі дошках. Пры гэтым робіць гэта вельмі пахабна, але яна гэта любіць. Так вось, яму трэба было нейтралізаваць магчымае ўмяшальніцтва Масквы ва ўнутрыказахстанскія межэлітныя разборкі. Як гэта можна зрабіць? Можна зрабіць, в прынцыпе, двума момантамі. Альбо сказаць, не лезьце, атрымаеце па зубам, але гэта фактычны канфлікт. І гэта, па сутнасці, падштурхоўвае Маскву на бок тваіх апанентаў. Альбо, наоборот, прытуліцца да Крамлю і папрасіць дапамогі у дарагога Владзіміра Владзіміровича. Гэта больш простая з кропкі гледжання і палітыкі, і часу, займае менш часу формула, якая, в прынцыпе, была скарыстаная. У Масквы, насамрэч, не было іншага варыянту, акрамя як падтрымаць Такаева і накіраваць гэтыя сілы АДКБ. Все павінны разумець, што АДКБ — гэта Расія, а 96 мінімум адсоткаў сукупнага вайсковага патэнцыялу арганізацыі — гэта расійскі патэнцыял. Так вот, у Масквы не было іншага варыянту, акрамя як падтрымаць Такаева, а зараз, падтрымаўшы яго, у іх не будзе іншага варыянту, акрамя як падтрымліваць яго і надалей. І паўтараецца гісторыя з Беларусю 96-го года, калі падчас канстытуцыйнага крызісу Лукашэнкі абвесцілі імпічмент, але не давялі гэтую працэдуру до конца, бо прыехалі маскоўскія парламенцёры і, в прынцыпе, сталі на бок Александра Лукашэнкі. І з тых часоў Масква не можа дапусціць падзення сваёй, як яна лічыць, крэатуры, тым больш у выніку знешняга ціску ці пад ціскам вуліцы. Тое самае будзе адбывацца і ў Казахстане. Расійская палітыка ў адносінах да гэтай краіны стане у некаторым сэнсе закладніцай пазіцыі Такаева і ягоных далейшых дзеянняў. Таму гуляць, прынамсі, маштабна супраць Такаева Крэмль больш не зможа. Таму все гэтыя мары пра Паўночна-Казахстанскую Народную Рэспубліку, іх можна выкінуць, нічога гэта не адбудзецца. Прынамсі, на аглядальны перыяд часу Казахстан гарантуе сабе і расійскае неўмяшальніцтва, і недатыкальнасць сваіх паўночных межаў. Роля Беларусі ва ўсёй гэтай спецаперацыі, якая яна і як гэта адаб'ецца на нашых, можа быць, як унутраных, так і знешніх пазіцыях? Безумоўна, як звычайна, Александр Лукашенко паспрабаваў згуляць гэтай сітуацыі сваю гульню. Ён сыходзіў з таго, што сапраўды тое, што адбываецца ў Казахстане, гэта вельмі сур'ёзная праблема, гэта вынік умяшальніцтва захаду, а гэта значыць, што гэта на працяглы час і ёсць пагроза вельмі сур'ёзнага абвастрэння сітуацыі там. Таму ён вельмі актыўна падштурхоўваў менавіта да ўвядзення сілаў АДКБ. Зноў-такі, паўтаруся, АДКБ — гэта Расія. Калі б АДКБ увязла ў Казахстане, так як гэта мог уяўляць сабе Александр Лукашенко, то гэта азначала, што там увязла Расія. Што гэта дае канкрэтна беларускаму рэжыму? Па-першае, Расія не можа ствараць бясконцую колькасць крызісаў, так, і ўдзельнічаць у іх. Таму відавочна, што гэта прывяло да таго, што, прынамсі, ціск на беларускі рэжым гіпатэтычны, ён мог бы значна саслабець альбо ўвогуле знікнуць, па-першае. Па-другое, увязнуўшы у Казахстане, Расія, ёй неабходна была нават сімвалічная падтрымка з боку сваіх фармальных саюзнікаў, таму што гэта, як бы мовіць, саюзная аперацыя. І гэтую падтрымку можна было б выгадна прадаць Крамлю. То бок, нават сімвалічная падтрымка ў такой сітуацыі магла бы каштаваць сур'ёзных грошай у рэальных. І будуць гэтыя грошы?
Гэтыя грошы не будуць, таму што ў Казахстане не было таго крызісу, на які чамусьці спадзяваўся Александр Лукашенко. У Казахстане, яшчэ раз паўтаруся, ў першую чаргу адбывалася межэлітная барацьба за ўладу, якая блізкая да свайго сканчэння, прынамсі. Пакуль мы не разумеем, на якіх прынцыпах гэтая барацьба скончылася, альбо гэта абсалютная перамога Такаева і выцісканне назарбаеўскага клану, альбо гэта нейкая дамова аб новых падзелах сфера ўплываў потокаў, але фінансавых. Таму застаецца назіраць. Атрымліваецца, што вось калі не адбылося у Казахстане тое, на што разлічваў Лукашенко, то потым яго словы про тое, што вот там на чарзе яшчэ Узбекистан, гэта была такая спроба неяк накруціць сітуацыю, сказаць: не-не-не, давайте мы вот тут будем працягваць как-то там напружана удзельнічаць, назіраць, вот вы не думаеце, мы тут вот яшчэ сябе покажем. Ці для чаго гэта было сказано? Я не думаю, што гэта нейкая спроба маніпуляваць, таму што Лукашенко сапраўды жыве в вельмі дзіўным свеце, дзе ёсць каварны захад, які імкнецца не есть, не спіць, а імкнецца толькі знішчыць постсавецкія дзяржавы, каб авалодаць іхнімі матэрыяльнымі, мінеральнымі, скажем так, багаццямі. Таму Лукашенко цалкам шчыра можа верыць вось тое, што ён кажа, про тое, што нехта паспрабаваўшы дэстабілізаваць Казахстан, потым паспрабуе дэстабілізаваць Узбекістан і гэтак далей. То бок вось гэты ягоны малюнак свету, ён жыве ў такім свеце. Тым не менш, по выніках яшчэ, праўда, вынікаў няма, у тым сэнсе, што сілы АДКБ не выведзеныя з Казахстана. Тым не менш, ужо, наколькі я разумею, прогучалі ад Пуціна прапановы размясціць ва ўсіх краінах чальцах АДКБ на пастаяннай аснове сілы, вайсковыя сілы АДКБ. Каб, маўляў, тут аператыўна рэагаваць на пагрозы знешнія там суверэнітэту гэтых краін, і каляровых рэвалюцый. Наколькі верагодна, што такія базы могуць з'явіцца ў краінах АДКБ, і ці пойдзе Мінск на такое? Па-першае, я не бачыў такіх заяваў Пуціна, і таму буду удзячны, калі вы мне скінеце спасылку на крыніцу з такой заявай. Гэта раз. А па-другое, калі ўявіць, што ўсё ж такі гэта адбылося, такая заява ёсць, то я хочу нагадаць, што літаральна у лістападзе 21 года міністр обороны Беларусі, лукашэнкаўскі міністр обороны, заявіў тэлеканалу Аль-Джазіра аб тым, што афіцыйны Мінск не бачыць патрэбы ў расійскіх вайсковых базаў на тэрыторыі нашай краіны. Адпаведна, калі ён не бачыць патрэбы у расійскіх вайскоўцах на Беларусі, то яшчэ менш патрэбы ў нас у казахстанскіх, кыргызскіх, таджыкскіх і армянскіх вайскоўцаў. Таму, прынамсі, пакуль што няма перадумоваў дзеля таго, каб гэта неяк рэалізавалася. А тым больш, што я хочу нагадаць, што насамрэч ёсць расійскія базы ў краінах Цэнтральнай Азіі, Кыргызстан і Таджыкістан, яны там існуюць вельмі шмат гадоў, і, ў прынцыпе, яны адыгрываюць станоўчую стабілізацыйную ролю часткова. Абсолютно, конечно, яны там не стабілізуюць сітуацыю. Але, ў прынцыпе, у Расіі ўжо ёсць інструменты для, скажем так, падтрымкі саюзных рэжымаў у гэтым рэгіёне, там ствараць нейкія базы АДКБ дадаткова. Зноў-такі накіроўваць беларускіх вайскоўцаў Таджыкістан ці Кыргызстан на сталай аснове, гэта проста фінансава вельмі дорага. Вернемся да Беларусі, унутры беларускага палітычнага поля, так бы мовіць. Усе гэтыя падзеі, вось ад вас прагучалі словы пра тое, што мы знаходзімся у нейкім такім, можа быць, нават завяршаючым этапе транзітаў, калі можна так сказаць, там улады. Набліжаецца ўсё ж такі гэты так званы канстытуцыйны рэферэндум. Як на унутрыбеларускае палітычнае развіццё падзеяў могуць паўплываць ці паўплываюць вашы прагнозы, бачання, усе гэтыя падзеі ў Казахстане? Можа адменіць рэферэндум, можа адмовіцца ад усіх гэтых варушэнняў? Я думаю, ніяк. То есть все будзе працягваць. Адказ.
Ну, Я так яшчэ раз паўтаруся, сітуацыя ў Беларусі адрозніваецца ад сітуацыі ў Казахстане, то бок тут не варта праводзіць аналогію. Назарбаев пачаў сыходзіць ад улады тады, калі у яго ўжо былі праблемы са здароўем, але пры гэтым у яго быў яшчэ нейкі запас часу дзеля таго, каб не кантраляваць працэс. Александр Лукашенко неаднаразова і публічна казаў, што ён пачне адыходзіць ад улады, калі ў яго будзе такі стан здароўя, што ўжо каюк. Таму тут трошкі іншае. У нас будзе іншы сцэнарый, не казахстанскі. Ва ўладзе не будзе. І ўсё ж таки да, я так разумею, што гэта быў адказ на маё незададзенае пытанне, што ж, які варыянт у нас будзе. То есть у нас застанецца, ну, можа быць, там з пэўнымі нейкімі перастаноўкамі, але што было, то і застанецца. Так, безумоўна, зараз перад рэжымам стаіць асноўная задача, гэта як захаваць лукашызм без Лукашэнкі. Дзіўная тады атрымліваецца сітуацыя, у сэнсе разлічваем на тое, што некалі Лукашенко сыдзе, але гэтую ўсю сістэму лукашызма, эту ўсю пабудаваную ім сістэму, каб яна і без яго захоўвалася і працавала, а няўжо усе гэтыя, ну, назовем это элітамі, яны зацікаўленыя ў гэтым? Я лічу, што не. Давайте узгадаем, што дэсталінізацыю пачалі верныя паплечнікі Сталіна, у якіх у саміх рукі былі ў крыві па самыя плечы. Але тут ёсць адзін чыннік, які мяне непакоіць, гэта тое, што у рамках гэтай сістэмы, прынамсі кіраўніцтва сілавога блоку, якое датычнае да рэпрэсій, яно не атрымлівае ніякіх гарантыяў для сабе асабістых. І в выпадку такой а-ля дэсталінізацыі у нас незразумела, як сабе павядуць умоўныя генералы і палкоўнікі. Таму што я нагадаю, што калі ў Гешпаніі пачаўся дэмантаж рэжыму Франка, там была спроба вайсковага закалота. Ну, але, конечно, іспанскае войска і наша гэта две розніцы просто ў якасці афіцэрскага корпусу, там ёсць пачуццё карпаратыўнасці нейкай, але, ну, гэты фактор магчымасці самастойнай гульні кіраўніцтва сілавога блоку пасля Лукашэнкі, ён не вельмі вялікі, не вельмі высокі, але яго таксама не варта цалкам адрынваць. Ну так, сапраўды, я і хацеў это спытацца, таму што калі глядзець па тым, як дзейнічае Лукашенко ўжо колькі гадоў, то вынішчаюцца і выбіваюцца і ў тых же самых сілавых структурах усе, хто больш-менш неяк пачынае сябе там праяўляць, пазіцыянаваць там ці яшчэ што-нибудь. Яму патрэбныя такія безумоўныя выканаўцы яго загадаў і яго патрабаванняў, а такія людзі здольныя на нейкі путч і ўтварэнне хунты? Слухайце, ну чаму яны не здольныя? То бок відавочна, што іхнія асабістыя гарантыі гэта захаванне гэтага рэжыму, так? І адпаведна, калі пачынаецца дэмантаж гэтай сістэмы, то ўзнікае пытанне, а што будзе з ім? То бок, калі яны на той момант уже будуць на пенсіі, ці паза, скажем так, сілавой структурай, гэта адна гісторыя. Калі яны захоўваюць свае кіруючыя пазіцыі, гэта іншая гісторыя. Таму я яшчэ раз кажу, што такая опцыя ёсць, яна не вельмі вялікая па цэламу шэрагу прычынаў, але гэта тое, што ўвесь час трэба трымаць у галаве. Тым не менш, наколькі я разумею, ідзе ўжо размова там, калі раней Лукашенко так не
кідаўся там нейкімі лічбамі далёкімі планамі на перспектыву. Асноўнае было даказаць, что вот цяпер вот зараз вот ён, як это ён казаў, дзеючы прэзідэнт, вот ён перамог. Зараз уже ідуць размовы там про 25 год, где-то там можа быць там планы на 30 год. Гэта азначае, что вот ўсё, сітуацыя ў прынцыпе кансервуецца як мінімум да тых вось гэтых часоў 25-го як мінімум, а то і 30-го года. Я лічу, что не, тому что, ну, уявіце ситуацию, калі, напрыклад, в сістэме персоналісцкай улады стрыжань гэтай сістэмы заяўляе: ведаеце, праз годзік я сыду, а вось мой пераемнік там містер X, і показывае гэтага пераемніка. Пачнецца вельмі хуткая дэзарганізацыя сістэмы дзяржаўнага кіравання, таму што пачнуць перабегаць ад дзеючага кіраўніка дзяржавы да будучага кіраўніка дзяржавы, выказваючага сваю лаяльнасць. І адпаведна з нейкага моманту, калі дзеючы кіраўнік, пакуль яшчэ дзеючы кіраўнік дзяржавы, будзе тэлефанаваць у нейкае міністэрства ці там, я не ведаю, нейкі рэгіён, яму проста скажуць: ты хто такой? І Лукашенко неаднаразова сам казаў, што калі ён абвесціць датэрміновыя выбары, то пачнецца развал сістэмы кіравання дзяржавы. Таму, калі казаць, як гэта будзе выглядаць у нас, гэта будзе выглядаць сёння на заўтра. Ніхто не будзе за год, за паўтара, за два нешта абвяшчаць. Гэта проста будзе вось сёння заява, а там праз месяц выбары, умоўна кажучы. Прычым папярэдне падчысцяць усіх, каб было два кандыдата. Адзін, уласна кажучы, другі прэзідэнт Беларусі, а іншы кандыдат — гэта Олег Гайдукевіч, ці нешта накшталт гэтага. Такім чынам, чаго ўсё ж таки па тваіх прагнозах варта чакаць бліжэйшым часам, вось калі перакананы, што гэты так званы рэферэндум пройдзе, ну вот пройдзе рэферэндум, супакоіцца, пачнецца вот, ну, нейкая больш-менш спроба сітуацыю, ну, калі, скажем так, не вярнуць, як хочуць некаторыя там у 19 год, але ўсё ж таки, ну, нейкім чынам паспрабаваць там даць палёгку, даць зразумець людзям, што, ну, вот давайте вот тут вот иногда, может быть, становіцца і да законаў, і давайте нормальное жыццё налажваць, а не тое, што зараз будзем адлаўліваць за любы будь-які-то каментар у соцсетках, як зараз уже хваляцца, што злавілі і будуць караць людзей за нейкі там каментар у дачыненні да гэтых так званых міратворцаў. Ну, прагноза справа неудзячная, тым больш у нашай сістэме, але я лічу, што прынамсі гэты махавік рэпрэсій можа пайсці ўніз пасля рэферэндуму. Але тут што ёсць цікавае. Справа ў тым, што той праект, які паказалі, і тое, што будзе выносіцца на рэферэндуме, яны могуць вельмі сур'ёзна адрознівацца адзін ад аднаго. І вось якраз такі пакуль варта дачакацца ўсё ж таки канчатковага варыянту. Гэта раз. І паглядзець, як будуць лічыць галасы. Таму што ёсць верагоднасць, што галасы ўсё ж таки будуць лічыць. Таму што зацікаўлены у, скажем так, легітымізацыі гэтай новай канстытуцыі. Але, безумоўна, папярэдне будуць прыняты крокі па таму, каб, ну, напрыклад, не дапусціць назірання незалежнага. Гэта ўжо фактычна праводзіцца. Мы бачым, што асноўныя палітычныя партыі заявілі аб тым, што яны не будуць назіральнікаў адпраўляць. Узнікае пытанне, на халеру гэтай партыі тады патрэбна. То бок, зараз трэба дачакацца першага канчатковага тэкста праекта Канстытуцыі новай, а другое паглядзець, як яны будуць лічыць галасы. Ці будуць яны іх увогуле лічыць, як звычайна проста намалююць пратакол. Ну што ж, сапраўды будзем глядзець... Ну, выходзячы з гэтага можна будзе рабіць нейкія прагнозы. Да, будзем глядзець, што там у канчатковым гэтым варыянце праекта Канстытуцыі нам пакажуць, бо могуць сказаць, што мы ж тут абвесцілі, так сказать, збор прапановаў і па змене, і вот улічылі, і вот вам канчатковы варыянт, і ён можа сапраўды вельмі адрознівацца
А хто там сапраўды дасылаў ці не дасылаў, якія свае прапановы, якія па выніку трапілі, тут уж нічога не дакажаш. Дзякуй вялікі. Ну што ж, дзякуй вялікі Андрэю Паротнікаву за такі каментар і аналіз. Я нагадаю усім, што варта падпісацца на YouTube канал Еўрарадыё. У нас сёння вельмі шмат цікавых гасцей будзе в эфіры. Гэта і экс-дыпламат Павел Слюнкін, і Сергей Чалы, і Лявон Вольскі. Каб не прапусціць, падпісвайцеся на наш YouTube канал. Дзякуй вялікі, не адыходзьце далёка ад экранаў. Зміцер Лукашук працягне з вами працу, і я яшчэ раз дзякую кіраўніку аналітычнага праекта Беларусь Security Blog Андрэю Паротнікаву за тое, што далучыўся да нашага эфіра. Дзякуй вялікі, Андрэй. Вялікі дзякуй вам таксама.